Без дадатковай пенсіі застануцца 840 прафесіяў. Гомель уводзіць беспрэцэдэнтнае абмежаванне для электрасамакатаў, а дзесяцікласнікаў чакаюць абавязковыя вайсковыя зборы, без якіх у 11 клас не перавядуць. З вас падабайкі і каментары, а мы пачынаем. Учора ў лесе каля вёскі Вускрам'е, што на Віцебшчыне, заблукалі жанчына і ейны 14-гадовы сын. Яны прайшлі на шпацыр яшчэ раніцу, але страцілі арыенціры і ўвесь дзень спрабавалі выбрацца самі. Толькі з надыходам цемры жанчына патэлефанавала на 101. На дапамогу сям'і выехалі 33 спецыялісты, у тым ліку працаўнікі атраду «Зубар». У пошуках скарысталі 14 адзінак тэхнікі, 2 квадракоптары і службовага сабаку. Сувязь з пацярпелымі падтрымлівалі праз тэлефон да самага моманту сустрэчы. На шчасце, маці з сынам знайшліся жывымі і здаровымі. Дапамога медыкаў ім не спатрэбілася. А сёння раніцу ў жыхары Менск-свету заўважылі густы чорны дым над адной з высотак на вуліцы Левіна. Пажар пачаўся каля паловы на 10. Агонь ахапіў дах будынку, а дым шчыльна ахутаў суседнія дамы. На месца здарэння выехалі 8 адзінак спецтэхнікі МНС. Пазней высветлілася, што прычыну пажару стал уцяпляльнік на плошчы 10 квадратных метраў. Будаўнікі змаглі пачаць тушэнне яшчэ да прыезду ратавальнікаў. Агонь аператыўна зліквідавалі, пацярпелых няма. Цяпер спецыялісты высвятляюць, што менавіта прывяло да загарання. Гэта ўжо не першы такі выпадак у Менск-свеце. За апошнія паўгода пажары на будпляцоўках комплексу адбываліся ўжо двойчы, што выклікае сур'ёзныя пытанні да пільнавання нормаў бяспекі на аб'екце. Працаўнікі барацьбы з эканамічнымі злачынствамі выявілі маштабную карупцыйную схему. У Віцебску затрыманы намеснік дырэктара горадаўтваральнага прадпрыемства. Ён атрымаў 20 000 рублёў ад камерсанта за перамогу ў тэндары на пастаўку сыравіны і своечасовыя кантрактныя выплаты. Паводле следчых, той жа камерсант раздаваў хабары і іншым чыноўнікам. Выяўлены факты перадачы яшчэ 30 000 рублёў кіраўнікам прадпрыемстваў у Менску, Віцебскай і Берасцейскай вобласцях. Ва ўсіх выпадках схема была аднолькавая. Грошы ў абмен на патрэбныя подпісы ў дамовах. Следчы камітэт распачаў крымінальную справу. Фігурантам пагражае да 10 гадоў пазбаўлення волі. Беларускія таксісты сутыкнуліся з адмовай Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю на спробу падняць цэны. Асацыяцыя перавознікаў звярнулася ў ведамства з прапановай павялічыць тарыфы адразу на 30%, спасылаючыся на рост выдаткаў. У МАРГ адказалі, што хоць дзяржава не рэгулюе цэны на таксі наўпрост, такі рэзкі скачок не адпавядае агульнанацыянальным падыходам. Міністэрства параіла прытрымлівацца прагназаванага ўзроўню інфляцыі на гэты год – 7%. Падвышэнне цэнаў на 30% ведамства лічыць неабгрунтаваным. Тым не менш, кропка ў пытанні не пастаўленая. МАРГ дазволіў перавознікам вярнуцца да абмеркавання пасля падвядзення вынікаў першага паўгоддзя. Калі індэкс спажывецкіх цэнаў будзе расці, цены на поездкі могуць перагледзець ужо летам. Савет міністраў Беларусі істотна перагледзеў пералік прафесіяў, якія даюць права на прафесійную пенсію. З яго выключылі адразу 840 пазіцыяў. Прэм'ер-міністр Александр Турчын ужо падпісаў адпаведную пастанову. У Мінпрацы тлумачаць, многія прафесіі састарэлі, альбо іх умовы працы сталі бяспечнымі. Пад скарачэнне трапілі больш за 400 пазіцый, у якіх фактычна ўжо няма ў эканоміцы, а таксама сотні тых, дзе атэстацыя не пацвердзіла шкоднасць. Урад лічыць, што гэта дапаможа прадпрыемстваў заашчадзіць на дадатковых выплатах і бюракратыі. Нагадаем, памер такой даплаты складае цяпер амаль 500 рублёў. Права на датэрміновую пенсію альбо даплаты захавалі асноўныя катэгорыі – медыкі, педагогі, трактарысты і тыя, хто працуе ў небяспечных умовах, напрыклад, лесасекі ці шахцёры. Цяперашняя карэкцыя стала самай маштабнай за апошнія 20 гадоў. З заўтрашняга дня, 10 красавіка, Гомель уводзіць беспрэцэдэнтнае абмежаванне для электрасамакатаў ды іншых сродкаў мабільнасці. Галоўная навіна – поўная забарона на рух па горадзе ў начны час з поўначы да 5 гадзіны раніцы. Спіс месцаў, дзе ездзіць больш нельга, істотна пашырыўся. Пад забарону трапілі ўзбярэжжа Сожа, тэрыторыя палацава-паркавага ансамблю і большасць гарадскіх сквераў. На астатніх вуліцах хуткасць абмяжуюць да 10 км за гадзіну, а перад пешаходнымі пераходамі арендаваныя самакаты будуць аўтаматычна запавольвацца да 7. Сталіца таксама не застаецца ў баку. У Менску плануюць забараніць паездкі каля шпіталяў, школаў і на вузкіх цэнтральных вуліцах, такіх як Камсамольская і Кірава. Больш за тое,
з праспектаў Незалежнасці і пераможцаў хочуць прыбраць паркоўкі шэрэнгавых самакатаў, каб тыя не заміналі пешаходам. Таксама ДАІ анансуе ўзмацненне санкцыяў. За паездкі ўдваіх ці парушэнне правілаў на пераходах карыстальнікаў чакае не толькі штраф, але і пажыццёвае блакаванне ў сервісах пракату. Александр Лукашенко правёў чарговыя кадравыя перастаноўкі ва ўрадзе, кіраўніцтва аднаго з рэгіёнаў і на некаторых дзяржаўных прадпрыемствах. На пасаду намесніка прэм'ер-міністра Беларусі ў пытаннях будаўніцтва, транспарту і ЖКГ прызначаны Александр Терахаў. Міністэрства інфармацыі ўзначаліць былы дырэктар і галоўны рэдактар дзяржаўнага выдавецкага дому «Беларусь сегодня» Дмітрый Жук, а Міністэрства культуры прапагандыст з дзяржаўнага тэлеканалу АНТ Марат Маркаў. Шмат перастановак у Віцебскай вобласці. Пытанне сацыяльнай сферы і ідэалогіі ў вярхушцы аблвыканкаму будзе весці Алексей Гуйда, якога прызначылі намеснікам старшыні выканкаму. Намеснікам, які адказвае за будаўніцтва і ЖКГ, стаў Пётр Белусь. Змяніліся кіраўнікі ў некалькіх раёнах. Алена Бабінская прызначаная старшынёй браслаўскага райвыканкаму, глыбоцкага Максім Бакураў. Леонид Мойжык узначаліў Аршанскі раён. Александр Часнойць – Воранаўскі. Падрабязнасці чытайце на belsat.eu. Замест летніх канікул вайсковая муштра сёлета беларускіх дзесяцікласнікаў чакае новы фармат навучальных збораў. Міністэрства адукацыі пастанавіла вывозіць шкаляроў на базы вайсковых частак і палігоны, дзе падлеткі будуць 10 дзён жыць і трэнавацца пад наглядам афіцэраў. Без праходжання збораў навучэнцаў не перавядуць у 11 клас. Зборы з кругладзённым перабываннем пачнуцца 25 траўня. Адзіная падстава іх прапусціць – сур'ёзныя праблемы са здароўем. У Міністэрстве адукацыі такім чынам плануюць фармаваць маральна-псіхалагічную гатовасць да вайсковай службы. Для гэтага да заняткаў з хлопцамі прыцягнуць асабовы склад вайсковых частак і вайсковых кафедраў. Таксама 60 гадзінаў тэорыі і практыкі па інтэнсіўнай медычнай падрыхтоўцы чакае дзесяцікласніц. Сёння ў Беларусі пачалася рэгістрацыя на цэнтралізаванае тэставанне. Яна працягнецца да 22 красавіка. Абітурыенты могуць падаць заяўку праз сайт Рэспубліканскага інстытуту кантролю ведаў РІК-3. Аднак візіт у пункт рэгістрацыі застаецца абавязковым. Папяровы пропуск трэба забраць асабіста да заканчэння тэрміну рэгістрацыі. Сёлета Міністэрства адукацыі ўводзіць сістэму СМС-апавяшчэнняў. Першае паведамленне нагадае, што трэба забраць пропуск, а другое прыйдзе напярэдадні экзамену. Таксама ўпершыню абітурыентам з медычнымі паказаннямі дазволяць мець пры сябе мабільныя прылады для кантролю стану здароўя. Асноўныя дні ЦТ пройдуць з 26 траўня да 5 чэрвеня. Прыемны бонус гэтага года – электронныя сертыфікаты. Іх можна будзе спампаваць у асабістым кабінеце і адразу пераслаць у прыёмную камісію ВНУ праз электронную чаргу. Сёння ўвечары сталічная «Дынама» пачынае чвэрцьфінальную серыю Кубка Гагарына. Зубры прымаюць казанскі «Акбарс». Усе квіткі на гульню даўно распрададзеныя. Для тых, хто не паспеў набыць запаветны квіток, у горадзе будуць працаваць фан-зоны і бары з вялікімі экранамі. Мінчукі падыходзяць да сустрэчы ў бліскучай форме. У папярэднім раўндзе яны ў сухую разграмілі маскоўскіх дынамаўцаў. Казанцам жа спатрэбілася 5 матчаў, каб адолець Чэлябінскі трактар. Хоць гістарычна Акбарс часцей перамагаў зубраў, у гэтым сезоне перавага на баку беларускага клубу. 2 перамогі з 2. Стартавае ўкіданне адбудзецца ў 19:30. Яшчэ адна спартовая навіна. Арына Сабаленка не прыме ўдзел у турніры ў Штутгарце, дзе яна павінна была выступаць пад першым нумарам пасеву. Беларуская тэнісістка паведаміла пра гэта ў сваіх соцсетках, шакаваўшы заўзятараў усяго за некалькі дзён да старту. Прычыну адмовы стала траўма, якую Арына атрымала пасля трыумфальнага дубля ў Індыан Уэльсе і Маямі. Тэнісістка прызналася, што да апошняга спадзявалася на аднаўленне, але пакуль не гатовая да спаборніцтваў на грунце. Такім чынам, чарговая пагоня за люксавым аўта адкладаецца мінімум на год. Цяпер асноўная ўвага Арыны будзе накіраваная на аднаўленне да Ролан-Гарос. Гэта сур'ёзная страта для турніру, які застаецца без сваёй галоўнай зоркі. Гэта былі ўсе навіны на сёння. Беражыце сябе. З вамі быў Руслан Ігнатовіч. Пабачымся заўтра.